Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Сёння і учора і сёння увесь свет шуміць пра абмяркоўвае перамовы рускіх з амерыканцамі на блізкім усходзе. Але вся гэтая гаворка, увесь гэты гамон, вся гэтая гістэрыка і аналітыка, яна практычна не закранае сутнасці той вайны, якую Пуцін развязаў супраць Украіны. Просто людзі абмяркоўваюць нейкія павярхоўныя рэчы. Большасць людзей, которые каментуюць гэтыя падзеі, звязаныя з вайной і перамовамі, просто хайпуюць, нясуць абы што, нейкую лухту, толькі абы, быць у цэнтры увагі і каб засведчыць тое, што яны здольныя нешта там такое крытыкаваць і адклікацца на запыты людзей адносна гэтай падзеі перамоваў Пуціна і Трампа, которым папярэднічала прамова ў Мюнхене літаральна за дзень да гэтых перамоваў віцэ-прэзідэнта Злучаных Штатаў, который так раскрытыкаваў пазіцыю Еўропы, што ў тых ледзь не зрабілася істэрыка з падучай наўпрост у зале паседжанняў. Таму, шаноўнае гаспадарства, сёння мы паразмаўляем адносна сутнасных, небачных, невідавочных прычынаў агрэсіі Пуціна супраць Украіны. І заўважым, што гэтая агрэсія мае выключна эканамічныя падставы. Бо я шмат гадоў гэта сцвярджаю, а ўсе нешта гавораць пра нянавісць Пуціна да Украіны і нейкую іншую бздуру, которую просто нават паўтараць не хочацца. Дык вось, я шмат гадоў сцвярджаю, што Пуцін пачаў вайну выключна паводле эканамічных падставаў, але цяпер усе бачаць, пасля таго, як адбыўся першы тур перамоваў, публічны тур перамоваў Расіі і Злучаных Штатаў, што я нічога не выдумаў, што так яно і ёсць. Пуцінская агрэсія супраць Украіны была выклікана эканамічнай экспансіяй ягоных алігархаў, пераважна жыдоўскай нацыянальнасці, которые хацелі падпарадкаваць, а лепей сказаць, адабраць украінскі бізнес, таксама пераважна жыдоўскай нацыянальнасці. А вось амерыканскія алігархі, которые таксама пераважна жыдоўскай нацыянальнасці, пачалі бараніць свае інтарэсы і сваіх контрагентаў ва ўкраіне. Не далі рады супраць адкрытага ўварвання арміі Пуціна ва ўкраіну. Яны хацелі улагодзіць сітуацыю і супрацьстаяць Пуціну сваімі метадамі патаемнага глыбіннага ўздзеяння. А тут патрэбна была моц дзяржавы. Яны не далі рады супрацьстаяць уварванню войска пуцінскага ва ўкраіну. І прыйшлося тады амерыканскім алігархам наняць Трампа, каб той разабраўся, каб скарыстаў моц дзяржавы. Бо гэтыя все
Абамы з байденамі і іх павестачкай, накіраванай на улагоджвання інтарэсаў гомасексуалістаў, трансвестытаў, аднаногіх неграў, наркаманаў і так далей, яна не працуе у такіх выпадках, калі трэба супрацьстаяць войску і агрэсіўнай вайне. Вось так ці прыкладна так, бо не ўсё ў палітыцы, знаеце, так, лінейна, адназначна. Вось прыкладна так і з'явіўся Трамп на другі тэрмін. А это быў ужо трошкі другі Трамп таксама. І тут яшчэ раз хочу звярнуць увагу. Ніякага ідэалагічнага супрацьстаяння паміж Расіяй і Украінай у гэтай вайне няма. Гэта ўсё прапагандысцкая лухта. Як няма і вось гэтай паталагічнай нянавісці, уяўнай паталагічнай нянавісці Пуціна да Ўкраіны. Пуціну і ягоным алігархам патрэбна выключна тэрыторыя і яе багацце. Недры, заводы, фабрыкі, порты. Ну, а таксама новыя рабы і прыгонныя, рабочыя сяляне, а таксама мяса для наступных войнаў. Ну і зразумела, што Пуцін ненавідзіць любога, хто замінае ягоным імперскім мэтам. Ну і мэтам ягоных алігархаў. Але ён іх ненавідзіць не паводле матываў нацыянальнай прыналежнасці. Яму абсалютна абыякава нацыянальная прыналежнасць. Ну, вось і ўсё. І сёння, калі справа дайшла да заключэння Пуцінам угоды з Амерыкай, гэта відавочна. І кожны можа гэта назіраць уласнымі вачыма. Бо Пуцін на перамовах з людзьмі Трампа вось учора прапанаваў штатам нафту і газ у Арктыцы. То есть яны крычалі, што Амерыка хоча завалодаць іх багаццямі, а мы не дамо. І тут раптам, абярыце нашыя багацці ў Арктыцы. Вось. Відавочна, што Пуцін хоча падкупіць і завербаваць Трампа такім чынам сабе ў хаўруснікі. Зрабіць Трампа новым Армандам Хаммерам. Быў такі у двухкосці вялікі сябар СССР. Барыга і махляр такі, што пробы няма дзе ставіцца. Амерыканскія маю на ўвазе. Яны слаўна парабавалі народы СССР у свой час разам з камуністамі. Вось. Бо у самога Пуціна цяпер грошай на інвестыцыі ў Арктыку няма. І не хутка будзе, і ці будуць увогуле невядома. Але Пуцін разлічвае на што? Ён разлічвае, што потым канфесіі ён у амерыканцаў забярэ. Як у свой час камуністы забралі канцэсіі, ну не толькі ў Хаммера, ну і ў астатніх амерыканцаў і іншых капіталістаў. Пройдзе час, Трампа на пасадзе прэзідэнта Амерыкі зменіць які-небудзь чарговы ёлупень, якога яны абяруць, магчыма, абяруць які-небудзь чарговы чорны прыхільнік гомасексуалізма. І тады Пуцін возьме ды і все гэтыя канцэсіі анулюе, а маёмасць замежных фірмаў нацыяналізуе. Не факт, што так будзе, але тое, што Пуцін на гэта разлічвае, то гэта ж відавочна. Не думаю, каб Пуцін меў хаця б нейкі шанец у такой гульні прымітыўнай з Трампам. Але ўсё можа быць.
Што вы самі лічыце, шаноўнае гаспадарства, на гэты конт? Напішыце, калі ласка, у каментарах.